Пане Езу, сёння мы прыходзім да Цябе, каб паглядзець на Твою любоў у малым кавалачку хлеба, паглядзець на Твою пакору, на Твою магутнасць, на Твою дабрыню. Падымі нас, Езу, сёння з нашых слабасцяў, грахоў, з нашых залежнасцей. Сёння ў гэты нядзельны вечар мы прыходзім да Цябе, каб аддаць Табе ўсё. Нашае жыццё, нашую працу, нашыя хваробы, цяжкасці, радасці, нашу штодзённасць. А Ты сёння прыйшоў да нас, каб проста глядзець на нас, даваць нам сябе і праз увесь час гаварыць, што Ты нас любіш. Любіш нас такімі, якія мы ёсць. Паглядзі сёння, які пакорны Бог. Наш добры Пане, сёння мы хочам праслаўляць Цябе, Тваё святое імя, імя Езус. Імя, праз якое Бог палюбіў увесь свет. Праз гэтае імя прыйшло да нас збаўленне, ратунак, надзея на вечнае жыццё. Праслаўляем сёння Тваё імя, імя Езус, праз якое Ты ўратаваў сусвет. Кожнага з нас, нашых родных, нашых сяброў, нашых бацькоў, дзяцей, дзядулю, бабулю, кожнага. Таксама мяне. Езу, мы сёння стаім перад Табою, Твае слугі, Твае дзеці, Твае сябры. І хочам сёння проста праслаўляць Цябе. Хочам праслаўляць Тваё імя, найпрыгажэйшае імя на ўсім свеце. Імя, праз якое Бог палюбіў увесь свет. Палюбіў Цябе. Аллилуйя.
Езу, пакажы нам сёння сваю любоў праз слова жыцця. Цяпер праз момант хочам слухаць, што ты сёння нам гаворыш, што ты сёння хочаш нам сказаць на Эўхарыстыі, на святой імшы. Дакраніся цяпер, сёння ў гэты вечар сваім словам нашых сэрцаў, словам жыцця, словам Евангеля. Пачуй, што менавіта сёння цяпер Бог хоча сказаць табе праз сваё слова. У той час, адказваючы, Езус сказаў: «Праслаўляю Цябе, Ойча, Пан неба і зямлі, што Ты схаваў гэта ад мудрых і разумных і адкрыў гэта дзецям. Так, Ойча, бо такая была Твая добрая воля. Усё перададзена мне Айцом маім, і ніхто не ведае Сына, апроч Айца, і ніхто не ведае Айца, апроч Сына, і таго, каму Сын захоча адкрыць. Прыйдзіце да мяне, усе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце спакой для душаў вашых, бо ярмо маё любае і цяжар мой лёгкі». Бог кличе нас к себе на Сион, где пробывает в хвале. Бог кличе нас к себе на Сион, где пробывает в хвале. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Ягоное, аллилуйя. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Ягоное, аллилуйя. Прославляйте слуги, прославляйте Господа, имя Ягоное, аллилуйя. Прославляйте слуги, прославляйте Бога, имя Ягоное, аллилуйя.
Дзякуем Табе, Пане, што сёння маем такую магчымасць стаяць перад Табою гэты нядзельны вечар, што маем магчымасць быць у гэты вечар разам з Табою, не ў тэлебачанні, не ў інтэрнэце, не ў забавах, а з Табою, з тым, хто дае нам жыццё. Дзякуем, што сёння можам глядзець на Тваю любоў, проста на белы кавалачак хлеба, але на любоў, якую там схавалася. Ты наш Пан, Ты наш лекар, Ты наш Господ. І сёння мы стаім перад Табою. Ты глядзіш на нас, а мы сёння глядзім на Цябе. Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, особы родной, и надею пошли. О, Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, особы родной, и надею пошли. Пане, сёння стаім перад Табою з нашымі ранамі, з нашымі клопатамі. Схіляемся перад Тваім святым абліччам з нашымі справамі, з нашымі просьбамі. Хочам сёння даць Табе ўсё тое, з чым мы сёння сюды прыйшлі. З чым Ты сёння прыходзіш да Хрыста? Чаму Ты прыйшоў сёння сюды? Скажы цяпер Господу, чаму Ты тут? Скажу ўсё тое, што ёсць у Тваім сэрцы. Скажы пра радасці, скажы пра смуткі, скажы пра хваробы, пра цяжкасці. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас. І мы, Пане Езу, сёння прыйшлі за Тваім словам, за Тваёю падтрымкаю. З чым Ты сёння прыходзіш да Хрыста?
Panie Jezu, Ty dał nam dopomogу ў постаці Духа Святога. Ты сказаў, што Ён нас падтрымае, што Ён нам будзе дапамагаць, што праз Яго Ты будзеш дзейнічаць у нашым жыцці. Таму цяпер на нашае спатканне, на нашу малітву з Табою хочам таксама запрасіць Духа Святога. Духу Святы, прыйдзі і напоўні нас сёння прысутнасцю Хрыста. Улі ў нашы сэрцы Яго надзею, любоў, радасць, супакой, пакору. Разрадуй нас сёння ў Езусе. Схавай нас сёння ў Яго сэрцы. Пакажы нам, які Ён добры, які Ён прыгожы. Пакажы нам, што Ён нас чакае заўсёды. Духу Святы, просім Цябе, сёння ствары ў нас новае сэрца. Сэрца, якое будзе праслаўляць, якое будзе хваліць, асабліва тады, калі будзе цяжка. Ствары ў нас сэрца праслаўлення, сэрца, якое ўжо не будзе наракаць, якое не будзе крычаць, якое не будзе баяцца, якое не будзе не прабачаць, але якое будзе любіць, прабачаць, якое будзе праслаўляць. Забяры нашае каменнае сэрца, а дай нам сэрца з цела, сэрца з любові, сэрца праслаўлення. Навучы нас гэтай малітвы. Навучы нас дзякаваць Табе тады, калі цяжка. Бачыць Цябе тады, калі цяжка. Дзякаваць Табе тады, калі цяжка. А без Тваей дапамогі, Духу Святы, мы не зможам. Таму просім Цябе, прыйдзі нас, напоўні нас сваёй ласкаю, атулі, прыгарні і дакраніся. Дакраніся да сэрцаў і ствары сэрца праслаўлення. Цяпер будзе такі момант, калі з дапамогай Духа Святога будзем Яму дзякаваць і будзем праслаўляць нашага Пана Езуса Хрыста. Гэта будзе такая спантанная малітва, калі нехта пачуе, што не толькі ў сэрцы, але і ў голас хоча за штосьці падзякаваць Пану, то можна будзе
спантанна далучыцца да нашай малітвы. І напрыканцы кожнага выразу будзем паўтараць «Дзякуем Табе, Пане». За тое, што Ты ёсць з намі. Дзякуем Табе, Пане. Дякуем, Пане, за Твою любов і милосердність до нас. Дзякуем Табе, Пане. Дякуємо Тобі, Пане, за всі наші таленти і здольності, якими Ти нас одарив. Дзякуем Табе, Пане. Дзякуем Табе, Пане, за тое, што Ты прыйшоў сёння да нас і прыходзіш да нас у кожны дзень у малым белым кавалачку хлеба. Дзякуем Табе, Пане. Дзякуем Табе, Пане, за Твою маці Марыю, якая стала нашаю маці. Дзякуем Табе за тое, што яна ў нас ёсць, што яна нас кахае і што Ты нас любіш праз яе. Дзякуем Табе, Пане. Дзякуем Табе, Пане, за Твоё слова, за слова жыцця, за тое, што Ты хочаш нас сёння бачыць тут абцяжараных, спрацаваных, слабых і грэшных. Дзякуем Табе за тое, што прымаеш нас такімі, якімі мы ёсць. Дзякуем Табе, Пане. Калі хтосьці хоча далучыцца да гэтай малітвы, то можна. Дякуем Тобі, Пане, за те, що пробачаєш наші не вельми дзейныя справи. Дзякуем Табе, Пане. Дзякуем Табе, Пане, за святароў, якіх нам даеш, праз якіх даеш нам усе сакраменты. Дзякуем Табе, Пане. Дзякуем Табе, Пане, за нашу парафію, за наш касцёл, за ўсіх тых, хто будуе гэты касцёл. Дзякуем Табе, Пане. Дзякуем Табе, Пане. Дзякуем Табе, Пане, за кожнага прысутнага тут чалавека, але таксама за ўсіх тых, каго сёння тут з намі няма, якія хацелі быць, але не змаглі. І дзякуем Табе за кожнага чалавека нашай парафіі, за кожнага, што дае прыналежыць, хто ў ёй становіцца Тваім святым Езусавым чалавекам. Дзякуем Табе, Пане. Дякуємо Тобі, Пане. Цяпер у цішыні свайго сэрца падзякуй Езусу за ўсё тое, што хочаш. У сэрцы шчыра, сапраўдна. Дзякуй за ўсё тое, што хочаш, у чым адчуваеш патрэбу. У цішыні сэрца, у цішыні святыні. Глядзі на яго і дзякуй.
Panie Jezu, my zаўсёды аб нечым просім, заўсёды нешта хочам ад Цябе, ад другога чалавека. А сёння хочам дзякаваць, сёння хочам праслаўляць. Хочам бачыць Цябе ва ўсім і ў кожным. Чым Цябе бачыць у кожным выдарэнні жыцця, у тым складаным і у тым радасным. Не наракаць, а праслаўляць. Хочам Цябе цяпер, Пане, праслаўляць і спяваць Табе песню хвалы разам з анёламі, з усімі святымі. Хочам бачыць і славіць Тваю дабрыню ва ўсім. Бо Ты добры, бо Ты міласэрны, Ты магутны і Ты шчодры Пан. За хвілінку з спевам хвалы хочам Табе, Пане, дзякаваць за ўсе тыя ласкі, якімі Ты сёння нас адарыў. За кожную хвіліну, калі мы сёння адчулі Тваю прысутнасць. За кожную хвіліну, калі Ты сёння умацніў нашую веру, умацніў нашую надзею. З анёламі, з усімі святымі хочам дзякаваць і праслаўляць і гаварыць Табе, што Ты слаўны, слаўны наш Пан. Далучаемся да спеву анёлаў, да спеву святых. Так хочу спевать я за анёлами песню гучную и пригожую. Так хочу спевать я за анёлами песню гучную и пригожую. Славный, славный, славный Оспа, со свету Пан. Славный, славный, славный Оспа, со свету Пан. Вся земля Тебе, Пане, прославляет, вся земля Тебе, Пане, прославляет, вся земля Тебе, Пане, прославляет, хвалы полный увесь свет. Вся земля Тебе, Пане, прославляет, вся земля Тебе, Пане, прославляет, вся земля Тебе, Пане, прославляет, хвалы полный увесь свет. Слаўны наш Пане, слаўны, магутны, поўны хвалы, цудоўны, добры, прыгожы, прабачаючы. Пан, які нас любіш, які нас чакаеш, Ты слаўны Пан. Дзякуем, што Ты даў нам ласку веры, ласку хросту, ласку камуніі, ласку сакраменту паяднання і пакуты. Ты наш слаўны Пане, Ты Пан сусвету, Пан хвалы, Пан усяго і ўсіх. Так хочам спяваць з анёламі, праслаўляць Цябе разам з імі. Хочу спевать я за анёлами песню гучную и пригожую. Так хочу спевать я за анёлами песню гучную. Так хачу спяваць, Пане, спяваю Табе з анёламі, з усім небам, з усімі хорамі, якія ёсць на небе. Песню майго сэрца, песню майго жыцця, песню праслаўлення. І гаварыць Табе ад усяго сэрца, што Ты слаўны, слаўны, слаўны Пан. Славный, славный, славный Оспа, со свету Пан.
Пан, прыгожы, цудоўны, вялікі, магутны Бог. Славный, славный, славный есть Пан, всесвету Пан. Славный, славный, славный есть Пан, всесвету Пан. Так хочу спевать я за анёлами песню гучную и пригожую. Так хочу спевать я за анёлами песню гучную и пригожую. Просім Цябе, Пане, аб Тваім благаслаўленні на кожную хвіліну нашага жыцця. Дзякуем Табе сёння яшчэ за адзін дар, за дар благаслаўлення. Дзякуем Табе за святароў, праз якіх можаш нам удзяляць гэтага благаслаўлення. За тое, што хочаш, каб мы з Табой ішлі ў нашу штодзённасць, і там з Тваёй дапамогаю у Тваім імені, у імені Езус, перамагалі ўсё, а перадусім дзякавалі за ўсё. Просім Цябе, Пане, застанься з намі. І просім Цябе аб тым, каб мы ўмелі захаваць у нашым сэрцу ўсё тое, што Ты сёння нам даў. Каб мы не згубілі усяго таго, чым нас адорваеш, калі выйдзем з касцёла, калі выйдзем у свет, у горад, калі пакінем гэты будынак. Просім Цябе, застанься з намі. І дай нам сёння ласку, каб мы таксама засталіся з Табою. Каб хацелі быць, прагнулі быць з Табой не толькі тут, у касцёле, але ў кожны момант, у працы, у дарозе, дома, у школе, усюды, дзе мы знаходзімся. Застанься з намі, Пане. Благаславі нам, благаславі нашым родным, сябрам. Дзякуем Табе, магутны, цудоўны Пане. Дзякуем Табе дзень за днём. Застанься со мною, а ты застанься со мною, ты застанься со мною, застанься со мною. День за днем, ночь яшчэ цямней, сумую по Табе,
не маю, але няхай усё, что засталося мне, будет для Тебе, прославляю, а Ты застанься со мною, а Ты застанься со мною, Ты застанься со мною, застанься со мною. Кліч ад усяго серця. Застанься са мною, Пане, будь са мною і дапамажы мне быць пры Табе. Кожную хвіліну, кожны момант. Кліч, прасі, гавары, застанься са мною, Пане. Не пакінь мяне. Вядзі мяне. Прабач мне. Застанься со мною, а я буду Тебе прославлять. День за днем, ночь яшчэ цямней, сумую па Табе, сон не маю. Але няхай усё, што засталося мне, будет для Тебе, прославляю, Ты застанься со мною, Ты застанься со мною, Ты застанься со мною, застанься со мною. Ты застанься со мною, Ты застанься со мною, Ты застанься со мною, застанься со мною, Ты застанься со мною, Ты застанься со мною, Ты застанься со мною, застанься со мною. Ты застанься
Panie Jezu, przyciągnij nas do siebie uwyś. Nie chcemy już глядеть na nic, tylko na ziemię, na to, co nas przygniataje, co nas ciągnie wniz. Chcemy глядеть na Ciebie uwyś, u nieba, tam, gdzie Ty, tam, gdzie my kiedyś będziemy. Przyciągnij nas туди swoją łaskою, sobою, swoim przebaczeniem. Niechaj nasze oczy глядять уверх, там, где Ты, где Твоя любовь, увысь до Тебе, протягни нас, Пане. Тягнуть, тягнуть, ввысь от земли, кличуть ями. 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 Твоя зрака, что полнится добром, бруится ввысь и крыет с головой пусть океан. Вышедший за мой страх, выше стымается хваля. Плыве поток, выходит с берегов и террас край, благословляя Бог вихором ласки, нас сбивает с ног, выше вздымается хваля. Тягнуть, тягнуть, ввысь от земли, кличуть яны. Тягнуть, тягнуть, ввысь от земли, кличуть яны. В Твоей руце оживаем, в Твоей руце оживаем, в Твоей руце оживаем, в Твоей руце оживаем. Таямницу сакрамента узволяймо широко тратить мой здоровье право, Боже, новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святло веры принесе. Богу вечному Тройце прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу
сміються, хвалять. Пливе поток, виходить з берегов, і через край благословляє Бог віхором ласки, нас збиває з ног, вище здимається, хваля. Тягнуть, тягнуть, висять землі, кличуть яни, тягнуть, тягнуть, висять землі, кличуть яни, в твоей руце оживає, в твоей руце оживає, в твоей руце оживає, в твоей руце оживає. Дозволь вернуться нам, з полону знов додому. Щасливий я, щасливий я, щасливий я з тобой. Ничто не збавить темп руху моего вверх. Счастливый я, счастливый я, счастливый я с тобой. Тягнуть, тягнуть, висять землі, кличуть яни, тягнуть, тягнуть, висять землі, кличуть яни, тягнуть, тягнуть, висять землі, кличуть яни, тягнуть, тягнуть, висять землі, кличуть яни. В твоей руце оживає, в твоей руце оживає, в твоей руце оживає, в твоей руце оживає, в твоей руце. У Табе, Пане, оживаем, у Твоей любові, у Табе, у Твоей присутності. А пошній раз от усього серця заспівай Пану, що оживаєш у Його руце. В твоей руце оживає, в твоей руце оживає, у твоей руце оживає, у твоей руце оживає, в твоей руце оживає, у твоей руце оживає, у твоей руце оживає, у твоей руце оживає. Там есть река, что полнится добром, бруится ввысь и крыє с головой вось океан. Глибіше за мой страх, вище здимається, хваля.
Про Твою милосердность, Боже, мы разважаем посярод святыни Твоей. Як имя Твое, Боже, так и слава Твоя поширится до узмежу земли, правица Твоя полная справедливость. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут з усіми вами. И с Духом Твоим. Щиро усіх вітаю у святочний святий день неділя. Пам'ятаємо своїм обов'язку прийти у храм Божий, ахвяраваць гэтую гадзінку для Пана Бога, ну і увесь гэты дзень таксама прысвяціць такім справам больш духоўным, такі духоўны адпачынак. Падчас гэтай святой імшы будзем маліцца за памерлага Григорія Сушко, імша святая Григоріанская. Просім для яго міласэрнасці і прабачэння, радасці і шчасця ў валадарстве нябесным. Мы ж грэшныя, перапросім Бога за свае грахі, слабасці, за ўсе свае знявагі ў адрас Бога і бліжняга, каб годна і дастойна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемогутному. И вам, братья и сестры, что сгрешу я верю. Думкою, словом, учинком і занедбанням. Тому прошу нас святейшую, за всюду Пану Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся.
Помолимся. Боже, Ты праз прынижение Твоего Сына поднял упалое человечество, а дары своих верных святою радостью, и учеников, вызволенные из неволи граху, яны досягнули вечного счастья, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобой живей владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Захарии. Так каже пан. Радуйся моцна, дочка Сиона, веселися, дочка Иерусалема. Вось король твой ідзе да цябе, справядлівы і збаўчы, пакорны, як едзе на асляняці, дзіцяці асліцы. І знішчу калясніцы з Ефраіма, і коней з Иерусалема, і зламаны будзе баявы лук, і ён абвесціць народам мір. І валадарство ягонае будзе ад мора да мора, і ад ракі аж да краёў зямлі. Гэта слова Божие. Буду Тебя славить, Бог и владар мой. Буду Тебя славить, Бог и владар мой. Буду звеличивать Тебе, Бог и владар мой, и благословлять имя Твое навеки. Каждый день благословлять Тебя буду и восхвалять имя Твое навеки вечные. Буду Тебя славить, Бог и владар мой. Пан милосердный и ласкавый, долготерпливый, шмат милостивый. Пан добрый до всіх, і милосердность Його над усіми створеннями ягоними. Буду Тебе славить, Бог и владар мой. Нехай славить Тебе, Пане, все Твои створения, и все святые Твои благословляют Тебе. Нехай поведать про славу Твоего владарства, и могутность Твою вещают. Буду Тебя славить, Бог и владар мой. Пан верный во всех своих словах, и святый во всех своих справах. Пан підтримує всіх, хто падає, і підіймає всіх пригнічених. Буду Тебе славить, Бог і владар мой. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, вы не ў целе, але ў духу, калі толькі Дух Божий жыве ў вас. Калі ж хто не мае Христовага Духа, то не належыць яму. Калі Дух таго, хто воскресіў Христа з мёртвых, жыве ў вас, дык той, хто воскресіў Христа з мёртвых, ажывіць ваши смяротныя целы праз Духа свайго, які жыве ў вас. Таму, браты, мы не даўжнікі цела, каб жыць паводле цела. Бо калі жывяце паводле цела, то памрэце, а калі забіваеце духам учынкі цялесныя, жыць будзеце. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, отказываючи, Езус сказал: «Прославляю Тебе, Ойче, Пан неба и земли, что Ты сховал это от мудрых и разумных и открыл это детям. Так, Ойче, бо такая была Твоя добрая воля, усё передадено мне Айцом моим, и никто не ведая Сына опроч Айца, и никто не ведая Айца опроч Сына, и того, кому Сын захоче открыть. Придите до мяне, усе спрацаванные и обтяжаранные, я супокою вас. Возьмите ярмо мое на себе и навучитесь от мяне, бо я тихий и покорный сердцем. И знойдите спокой для душев ваших, бо ярмо мое любое и тяжар мой легкий». Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Нехай слово Святого Евангелия змыють провины наши. Амин. Дорогие, Христос сегодня каже: «Придите до мяне, усе спрацаванные и обтяжаранные, и я супокою вас». Ну и трошечку так поверховно докранемся темы нашего доверу Пану Богу. Наш довер до Пана Бога. Ну и памятаем, дорогие, что, конечно, у каждого человека у житті здараються некие проблемы, некие неприемности. Часами такое лихо, як уварветься у наше життя, так все таки як шторм, як бура, все пераверне до горы ногами. Ну и часами кидаемся у таких выпадках у роспач, опускаем руки и начинаем голосить, начинаем наракать. Ну а часами некоторые люди замест того, каб звярнуцца до Бога по дапамогу, ну шукаюць нейкія іншыя крыніцы, спадзяючыся там знайсці нейкую падтрымку. Ведаем, што і да нейкіх там гадалак, і да экстрасэнсаў, і там шукаюць, а пра Бога не думаюць. А Христос кажа: «Придите до мяне, усе спрацаваныя і абцяжараныя». Христос кліча да цябе і абяцае спакой. Абяцае, што не пакіне таго, хто з плачучым сэрцам звернецца да яго і папросіць дапамогі, і папросіць падтрымкі. Ну, часамі мы, калі сустракаемся з нейкай праблемай, цяжкай праблемай, нам здаецца, што гэтая праблема невырашальная, таму і падаем у роспач ці адчай. А Пан Езус кажа, што для чалавека немагчыма, для Бога ўсё магчыма. Таму, канешне, спадзяемся перад усім на яго. Трэба пастарацца так цвяроза, спакойна звярнуцца са сваёю просьбаю, калі нешта у такія моманты цяжкія, нешта цяжкае, непрыемнае рушыцца на нас зверху. Ён дапаможа нам вырашыць гэтыя праблемы. Трэба маліцца, але, дарагія, не проста так маліцца павярхоўна. Часамі мы сапраўды малітвы чытаем як нейкія загаворы. Вось. Трэба там 3 раза «Ойче наш», надо 5 раз «Вітай Марыя», «Хвала на Айцу», і ўсё, і станецца цуд, і нешта атрымаем то, што хочам. Насамрэч, канешне, калі мы молімся, павінны быць такі вопль сэрца да Бога, такі уздых малітоўны. Ад усяго сэрца шчыра просім, взываем. І тады Бог непременно дасць нам нейкую такую палёгку, нейкую падказку дасць нейкі знак, як вырашыць ту альбо іншую праблему. Прышле патрэбных людзей. Альбо, калі яго воля такая, дасць нам мудрасці, дасць нам спакою, каб змаглі дастойна вытрываць у дадзеным нам Богам нейкія выпрабаванні. Часамі, як памятаем, як Іов, прарок, казаў, што калі там у яго такія страшныя беды былі, сам праказы захварэў, дзеці загінулі, там маёмасць яго раскралі, і нават жонка не вытрымала, сказала: «Пракляні Бога і памры». А ён кажа жонцы, што глупая ты,
Неужели мы только солоденькое и приемненькое повинны примать з руки Божьей, а от горкага одракаться? Так вот часами Боженька дает некие нам выпробования. Ну и, конечно, як мы з мудростью это примем, ну то Боженька нам согреет сердце, даст отчуть свою присутность. Як Павел каже, что не даст боли, чем можем вытрымать. Ну а часами Бог досылая нам тяжкости, каб звярнуць на сябе увагу, каб мы успомнили про Бога, успомнили про Яго, каб успомнили про вечное, каб успомнили про духовное. Як бачу, что человек были як жыве, так, сяк, без заповедей, ну то, як мы кажем, прямая интервенция пана Богу. Так раз постукается до гэтага человека, по плячу его доткне, маецца на увазе нейкія беды, нейкія выпрабаванні. А як кажуць, як трывога, тык да Бога, можа, у такі спосаб чалавек нарэшце звернецца да Усявышняга, звернецца да Збаўцы. Ну і канешне, нехта з айцоў касцёла некалі казаў, што дзівіцца, як людзі часамі моляцца і просяць Бога, каб ён іх пазбавіў той альбо іншай цяжкай сітуацыі, якая на них спала, не ведаючы, што Бог якраз для таго ім гэтую сітуацыю спаслаў, каб яны, менавіта яны самі перамяніліся. Ну, таму, канешне, трэба быць разважлівымі, мудрымі, і калі перажываем нейкія такія крызісы, вострыя крызісы, павінны падумаць, запытацца, для чаго? Не за што, а для чаго? Для чаго? Можа, ува мне нешта не так, можа, нешта трэба паправіць, і гэтак далей. Таму стараемся давяраць Богу як дзеці сваім бацькам давяраюць. Усе свае клопаты, усе свае троскі аддаваць наймудрэйшаму збаўцы. Усё ў ягоных руках ведаем. Толькі ён дае нам збаўленне, толькі ён нам дае прабачэнне за нашыя грахі, за нашыя часамі бясчынствы, злачынствы. Вось, і аздараўляе нас ад нашых духоўных хваробаў. Таму уважліва, дарагія, як перажываем нешта, можна зазірнуць у Святое Пісанне, прачытаць. Яно таксама прыносіць спакой, дае нам таксама разважлівасці некай, паразважаць над прачытаным. І тады, можа, многае станецца нам ясным, многае станецца нам зразумелым, калі перажываем такія крызісы. Хай Боженька вас усіх благаслаўляе, хай Боженька асвячае наш розум, каб сапраўды мы імкнуліся да пазнання Божай волі, да пазнання Божай праўды. Амин. Вызнаем, дорогие браты и сестры, с гонором нашу святую, нашу збаўчую, христианскую, апостольскую веру. Веру у одиного Бога, Отца. Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, нестворенного, одиносутного Отцу, праз якога ўсё сталося. Ён дзеля нас, людей, и дзеля нашего збаўлення зышоў з неба. Бога Святого и стался человеком, укрыжаваны сам за нас, при Понтском Пилате, был замучены и похованы, и на третий день увоскрос поводле Писания, и узышел на небо, сядзіць праворуч Айца, и зноў прыйдзе ў хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру у Духа Святого, Пана и Животворцу, які з Айца и Сына походить, якому разом с Айцом и Сыном належить поклонение и хвала, які промаўляў праз пророков.
веру у один святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чакаю у воскрешения померлых и життя вечного у будущем свете. Аминь. Да Бога, які щодро адорвае нас сваімі дарамі, скіруем нашыя малітвы. Молимся за всех біскупаў, каб яны плённа працавалі на карысць евангелізацыі свету. Тебя просим. Молимся за ўсіх ахрышчаных, каб у сваім жыцці яны кіраваліся Божымі запаведзямі. Тебе просим. Молимся за тых, хто прысвяціў сваё жыццё абвяшчэнню добрай навіны, каб яны маглі ўбачыць плён сваёй працы і напоўніліся Божай радасцю. Тебе просим. Молимся за маладыя сужэнствы, каб яны клапаціліся аб развіцці веры і згодна з ёю уладкоўвалі сваё жыццё. Тебе просим. Молимся за людзей, расчараваных жыццёвымі няўдачамі, каб яны спадзяваліся не толькі на ўласныя сілы, але і на дапамогу Пана Бога. Тебе просим. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы умелі распазнаваць Божую волю і з радасцю яе выконвалі. Тебе просим. Молимся аб здароўі для хворай Браніславы, якая ляжыць у шпіталю, каб добры Бог падняў яе з ложку і надзяліў ласкаю выздараўлення, каб яна вярнулася да сваіх абавязкаў штодзённых. Тебе просим. Просим Божьей ласки, здоровья, дароў Духа Святога для Ганны Дораш у дзень яе нараджэння. Няхай добры Бог сапраўды адорыць ее усімі патрэбнымі дарамі і ласкамі. Тебе просим. Молимся у інтэнцыі гэтай святой імшы за памерлага Григорыя Сушко, каб добры Бог прыняў яго валадарства нябеснае. Тебе просим. Боже, крыніца жыцця і святасці, выслухай нашыя просьбы і учыні, каб мы, адноўленыя моцаю Твоей ласкі, маглі верна Табе служыць. Праз Христа, Пана нашага. Аминь. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Няхай Пан Бог прийме ахвяру Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Боже наш Ойча, нехай нас очистить ахвяра, якую мы Табе складаем, и нехай з дня ў дзень вядзе нас до жыцця, што чакае нас у небе,
Праз Христа Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку, Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Девы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю, знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а узыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы абвяшчаем хвалу Тваю, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, Осанна на вышине, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего призя в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Твайго Грыгорыя, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у яго васкрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго.
Просим Тебе, змилуйся над усімі нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марыей, со святым Юзафом Ебранником, со святыми апостолами и усими святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб с ими и мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, так як нас навучил Иисус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, да памажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыцця збаўцы нашага, Иисуса Христа. Благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак спокою. Спокой нам усім. Спокой вам. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Как ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
земля Тебе, Пане, прославляет. Вся земля Тебе, Пане, прославляет. Вся земля Тебе, Пане, прославляет. Хвалу весь свет. Вся земля Тебе, Пане, прославляет. Вся земля Тебе, Пане, прославляет. Вся земля Тебе, Пане, прославляет. Хвалы полный весь свет. Сёння хочам праслаўляць Цябе, Пане, за Тваю магутнасць, дабрыню. Ты слаўны Пан, Ты цудоўны Пан, Ты добры Пан. Дзякуем Табе, што перад хвілінаю Ты прыйшоў да нас у белым малым кавалачку хлеба, за тое, што Ты там скрыўся, каб прыходзіць да нас штодзённа, кожную нядзелю. Дзякуем Табе за тое, што Ты ёсць у нас, што Ты пакорны, што Ты шчодры, што Ты сёння нам сказаў: прыйдзіце да мяне ўсе абцяжараныя і спрацаваныя, і я супакою вас. Такія прыходзім да Цябе, Пане, спрацаваныя, абцяжараныя, стаім перад Табою і хочам Табе дзякаваць, хочам спяваць Табе песню хвалы разам з анёлам і гаварыць, што Ты слаўны, слаўны, прыгожы, цудоўны Пан. Славный, славный, славный ёс Пан, со свету Пан. Славный, славный, славный ёс Пан, со свету Пан. Вся земля Тебе, Пане, прославляет. Вся земля Тебе, Пане, прославляет. Усім сэрцам спявай, гавары, што Пан слаўны, шчодры, праслаўляй Яго, слаўны Пан. Славный, славный, славный ёс Пан, со свету Пан. Славный, славный, славный ёс Пан, со свету Пан. Славный, славный, славный ёс Пан, со свету Пан. Славный, славный, славный. Хочам спяваць Табе з анёламі песні хвалы. Там хочу спявать я з анёлами песню гучную и пригожую. Так хочу спявать я з анёлами песню гучную и пригожую. Прыйдзіце да мяне, усе спрацаваныя, абцяжараныя, я супакою вас, кажа Пан. Молімся. Умацаваныя такімі вялікімі дарамі просім Цябе, Пане, учыні, каб мы атрымалі збавенныя ласкі і няспынна Цябе праслаўлялі праз Хрыста Пана нашага. Присядьте, послухаем объявы на наступный тиждень. На наступным тыдні маем такі расклад набажэнстваў, але на пачатку якія маем святы і ўспамненні. Ну, не абавязковае свята святого Бенедыкта, абата, апекуна Еўропы. Будзем адзначаць 11 ліпеня ў аўторак. 15 ліпеня ў суботу ўспамін святого Бонавентуры, біскупа і доктара касцёла. Святая імша на гэтым тыдні ў Стоўбцах у панядзелак, сераду і суботу о 9 і 19 гадзіне. У аўторак і пятніцу о 9 гадзіне, у чацвер о 19 гадзіне, у нядзелю ў Стоўбцах 11 гадзіна і 18 гадзіна,
У Ацэдзе 7:30 раніцы, у Жацерава о 9 гадзіне, у Новым Свержні у 13 гадзін. Выказваем шчырую удзячнасць за ахвяраванне на будаўніцтва касцёла. Дарагія, хай Божанька ўзнагародзіць. Запрашаем на працу ў ларок, ёсць вакансія, чакаем. У ларку ёсць часопіс «Наша вера», малітоўнік «Ойче наш», новы запавет, іншая каталіцкая літаратура, ружанцы, крыжыкі і свечкі да хросту, лампадкі. Ну і дзякуем нашай моладзі, нашаму хору за сённяшняе такое адарацыю, якую яны падрыхтавалі, з малітвай праслаўлення. Ну, хай Божанька ім адуцячыць, узнагародзіць, бо сапраўды добра, калі моладзь праяўляе сваю ініцыятыву, нешта рыхтуе, сур'ёзна да гэтага адносіцца. Хай Бог і на будучыню таксама благаслаўляе і падтрымлівае ў такіх добрых пачынаннях. Ну і хор, канешне, цудоўна спяваеце, малайцы. І это, здаецца, усе аб'явы. Калі ласка, прыміце благаслаўленне на наступны тыдзень. Пан за вами. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа. Святый Архангеле Михале, нагадаю, што падчас гэтай святой імшы маліліся за памерлага Грыгорыя Сушко і за яго напрыканцы малітвы, напрыканцы літургіі памолімся малітву Анёл Панскі. Анёл Панскі звяставаў Панне Марыі: